На асабісты прыём да намесніка кіраўніка абласной выканаўчай улады запісаліся ўсяго 3 жыхароў раёна. Праўда, праблему знялі немало. Адна з іх, як высветлілася, хвалюе цэлы аграгарадок. Насельніцтва Русіно хвалюецца за лёс абяцанай амбулаторыі. Рашэнне аб яе будаўніцтве прынята 1,5 гады таму, а аб'екта па-ранейшым няма. У ходзе размовы высветлілася, на тэмпы рэалізацыі задачы паўплывала эканоміка, а дакладней фінансы. Іх патрабуецца немало, але сёння ўжо гатова праектна-каштарысная дакументацыя. Далейшыя тэмпы работ таксама залежаць ад наяўнасці фінансаў. У ліку іншых хваляванняў тых, хто прыйшоў на прыём, таксама пытанні сацыяльнага кшталту, стан дарог, развіццё транспарту. От внимания людей ничего не уходит. Я могу только одно сказать, что если уж люди обратились на прием в облисполком, то естественно, что мы особым вниманием отнесемся к этим проблемам и ко всем тем службам, которые в состоянии решать эти вопросы. Но я еще раз хочу подчеркнуть, что районный исполнительный комитет очень много делает, но об этом надо людям рассказывать. Надо, чтобы конкретные специалисты больше общались с людьми на местах и им все рассказывали. Тогда будет понимание, тогда будет и поддержка.